Дональд Трамп заявіў пра гатовасць Злучаных Штатаў да ядравай вайны з Расіяй. Сельскагаспадарчыя ВНУ Беларусі правалілі мэтавы набор студэнтаў, а таксама што вядома пра смяротнае ДТЗ на МКАДе. Пра гэта да не толькі ў сённяшнім суботнім аб'ектыве. Вітаю, з вами Віталь Бабін, і мы пачынаем. ЗША не хочуць вайны з Крамлём, але павінны быць гатовыя да ўсяго, калі гаворка ідзе пра ядравую зброю. Дональд Трамп адказаў былому прэзідэнту Расіі Дмітрыю Мядзведзеву, які нагадаў пра расійскую сістэму аўтаматычнага ядравага адказу «Мёртвая рука». Узаемныя пагрозы спачатку прагучалі ў сацыяльных сетках. Ці сапраўды набліжаецца карыбскі крызіс 2.0, паспрабаваў высветліць Антон Бяздольны. Дональд Трамп загадаў перамясціць 2 атамныя падводныя лодкі. Гэтая пастанова была адказам на допісы ў сацыяльных сетках намесніка кіраўніка расійскага Савету бяспекі Дмітрыя Мядзведзева. Нам давялося гэта зрабіць. Мы проста мусім быць асцярожнымі. І была агучаная пагроза, і мы палічылі, што гэта недарэчна. Таму я павінен быць вельмі асцярожным. Я дзею з улікам бяспекі нашых людзей. Небяспечным Трамп палічыў допіс былога расійскага прэзідэнта ў сацсетцы X. У ім Мядзведзеў раскрытыкаваў ультыматум, паводле якога Расія павінна спыніць вайну цягам 10 дзён, і прыгразіў ЗША. Трамп бавіцца ў гульню ультыматумаў з Расіяй. 50 дзён або 10. Ён павінен памятаць дзве рэчы. Расія – гэта не Ізраіль і нават не Іран. Яна не адкажа гэтак жа. Гэта ядравая звышдзяржава са сваімі чырвонымі лініямі. Кожны новы ультыматум – гэта пагроза і крок да вайны. Не паміж Расіяй і Украінай, а з уласнай Украінай. Не ідзі шляхам соннага Джо. І на гэтым Мядзведзеў не спыніўся. У тэлеграме ён пакінуў яшчэ адзін допіс, дзе згадаў пра мёртвую руку. BBC назвала гэта магчымай адсылкай да кодавай назвы расійскай сістэмы кіравання ядравымі ударамі ў адказ. Паводле такой сістэмы ракеты паляцяць, нават калі кіраўніцтва Расіі будзе забітае. Так как мы видим, что сейчас Российская Федерация не показывает каких-то признаков того, что готова садиться за стол переговоров и договариваться о прекращении боевых действий в Украине. И мне кажется, что заявления Медведева были лишь катализатором и стали удобной возможностью для того, чтобы Трамп, скажем так, подкрепил свои заявления еще какими-то действиями. Хаця Трамп не ўдакладніў, якія субмарыны і ў якія рэгіёны ён накіраваў, ягоныя заявы выклікалі рэзананс у медыях. Некаторыя назвалі цяперашняе абвастрэнне пачаткам новага карыбскага крызісу. Вялікага разгортавання, гэта было ў 60-е, калі амерыканскія ракеты стаялі. У Турцыі былі разгорнутыя, і ў адказ на гэта Савецкі Саюз ставіў ракеты на Кубе. Зараз я б усё ж такі не параўноўваў з такім узроўнем крызісу. Гэта не першая завочная перапалка Трампа і Мядзведзева. Раней лідар ЗША ўжо адказваў на допісы расійскага палітыка, назваў яго няўдалым прэзідэнтам і прапанаваў сачыць за словамі. Мядзведзеў жа назваў ранейшы 50-дзённы ультыматум тэатральным і казаў, што Расія да яго абыякавая. Антон Бяздольны, Белсат. Міністэрства замежных справаў Літвы перадало прадстаўніку беларускага консульства ў Вільні ноту пратэсту. Гэтак Літва адрэагавала на залёт дрона з тэрыторыі Беларусі, што парушыла паветраную прастору краіны, зазначаюць у літоўскім МЗС. Ад Беларусі патрабуюць тлумачэння інцыдэнту і недапушчэння падобных парушэнняў у будучыні. Беспілотнік заляцеў з Беларусі ў Літву раніцаю 28 ліпеня. Яго прылёт чулі, бачылі, а таксама зафіксавалі на відэа некалькі жыхароў Вільні. Паведамлялася, што бачылі БПЛА і ў Ковенскім павеце. Знайсці дрон удалося толькі на 5-й дзень на палігоне Гайжунай, непадалёк Коўна. Абломкі на фота нагадваюць беспілотнік Гербера, які Расія выкарыстоўвае дзеля падману сістэмаў супрацьпаветранай абароны. Падобны дрон ужо залятаў у Літву з тэрыторыі Беларусі 10 ліпеня. Беларускі рэжым праваліў набор студэнтаў у сельгас ВНУ.
на так званае мэтавае навучанне. Гэта калі пасля дыплому трэба адпрацаваць 5 гадоў на пэўным прадпрыемстве, а не то плаціць кошты навучання. Са службовага дакумента Міністэрства сельскай гаспадаркі вынікае, што не набралі і палову ахвочых. Чаму мэты студэнтаў не супадаюць з мэтамі дзяржавы, высвятляла Юлія Цяльпук. Гаспадарка Волма на Меншчыне, у якой разводзяць элітныя віды рыбы, шукае рыбаводаў. Працаўнікам з вышэйшай адукацыяй гатовыя плаціць максімум 1500 рублёў. У рэспубліканскім банку вакансія ў 4 абвесткі ад Волмы. Дыпламаваных спецыялістаў не стае на шэрагу агракамбінатаў у мясамалочнай галіне і на птушкафабрыках. Прадпрыемствы мусяць намаўляць маладых людзей да падпісання дамоваў аб мэтавым навучанні, загадвае Мінсельгасхарч сваім камітэтам у ваблвыканкамах і установам адукацыі. Службовы дакумент мы атрымалі ад Белполу. Прыняць неадкладныя дадатковыя захады для ўзмацнення замоўнікамі кадраў працы для заключэння дамоваў аб мэтавай падрыхтоўцы на сельскагаспадарчыя спецыяльнасці і накіраванні абітурыентаў у ВНУ на мэтавую падрыхтоўку ў адпаведнасці з даведзенымі лічбамі прыёму, у абавязковым парадку прадугледзеўшы ў дамовах стымулюючыя выплаты ад 5 базавых велічынь і вышэй і іншыя захады. У даведзеных лічбах прыёму дзірка памерам 55%. До 2 ліпеня аграрныя ВНУ прынялі толькі 514 мэтавікоў з запланаваных дзяржаваю 1158. Найбольш ахвочых у Гарадзенскай вобласці 56,5%, а найменш у Віцебскай чвэрць патрэбнай колькасці. Таму што мы ведаем, што гэтыя выпускнікі звычайна прыязджаюць туды, дзе ці няма жытла, ці гэтае жытло настолькі жахліва выглядае, што проста гэта нейкія пакуты. Мэтавыя размеры, вот гэтыя мэтавікі, яны мінімум 5 год адпрацоўваюць. Зараз гэта ўсё пастаянна павышаюць, неяк мяняюць, але гэта фактычна прыгон. То бок чалавек атрымаў гэтую мэтавую адукацыю, пасля ён на гэтым месцы застаецца. У беларускім аграпрамысловым комплексе галоўны гаспадар дзяржава, а не прыватнік. Імідж галины будуе сам Лукашенко. Ты посмотри на эту скотину. Она же вся обосранная и уже на шерсти закорела все там. На фоне недахопу сродкаў у гаспадарках і цыклічных правяранняў колькасць вакансіяў у галіне працягвае расці. Найбольшы дэфіцыт, згодна з дакументам ад Міністэрства сельскай гаспадаркі і харчавання, сярод ветэрынараў. Напрыклад, вот ёсць там у Польшы, ёсць у Нарвегіі праграмы, па якіх вось гэты імідж сацыяльныя аграрнай среды, ён насамрэч падвышаецца даволі эфектыўна, таму што ён падаецца не як проста там, не ведаю, не як проста фермерства, а як такая частка зялёнай экалогіі, як там частка, якая дазваляе людзям развівацца ў біятэхналогіях, у біялогіі. Марго Ворыхава дадала, што стымулы мусяць быць моцнымі, бо сённяшняя моладзь імкнецца да тэхналогіяў. И сегодня можно работать 1,5 или даже в 2 раза лучше, чем мы работаем. Без умного сельского хозяйства. А чыноўнікі імкнуцца ўтрымаць хаця б 500 мэтавікоў, якія падпісалі дамовы з прадпрыемствамі. На загад Мінсельгасхарчу калегі з Мінадукацыі да 20 ліпеня меліся дапільнаваць, каб абітурыенты данеслі свае дакументы да прыёмных камісіяў. Юлія Цяльпук, Белсат. І ў працяг сельскагаспадарчай тэмы ўжо больш за 2 мільёны тонаў збожжа намалацілі айчынныя аграрыі. Паводле Міністэрства сельскай гаспадаркі і харчавання, сёлета ураджайнасць ужо вышэйшая за леташнюю. Свой уклад у кампанію збору збожжа ўнеслі і міліцыянты. Яны на загад міністра Івана Кубракова праводзяць лета ў палях. Як гэта выглядае, глядзім у наступным матэрыяле. Когда возник вопрос о помощи аграриям, все откликнулись незамедлительно. На протяжении месяца мы прошли курсы работы на комбайне, освоили не только процесс уборки и жатвы, но и обслуживания техники. Мы готовы, можно выезжать. Наш отряд задействован в Володском районе. С ребятами, с которыми мы общаемся, очень положительно заражены, все хотят в бой. Как говорится, в битве за урожай. Нам вот на данный момент доверили самую тяжело убираемую культуру – это рапс. Так как сроки уборки ограничены, день, два, три, и рапс перезревает, и он просто осыпается, он остается все на земле. Хотел бы сказать слова благодарности всем милиционерам в лице министра внутренних дел за оказанную помощь. Мы добьемся общего результата совместно.
На Менской кольцевой автодорозе страшное ДТЗ. Автомобиль марки «Сеат» от удару літаральна абкруціўся вакол светлавой опоры. 19-гадовы кіроўца загінуў на месцы, 21-гадовы пасажыр дастаўлены ў больніцу. Здарэнне адбылося прыкладна палове на 12 дня на 4-м кіламетры вонкавага кола МКАД. Паводле следчага камітэту кіроўца «Сеата» згубіў кантроль над дарогай і сутыкнуўся з аўтамабілем, які рухаўся ў тым жа кірунку. Ад удару «Сеат» аднесла на ўзбочыну, дзе ён урэзаўся ў слуп. У сувязі з працай аператыўных службаў на месцы ДТЗ рух з боку вуліцы Байкальскай у бок Ліпкаўскай быў ускладнены. А 17 гадзіне вечара яго удалося цалкам аднавіць. Тым часам у Менску сёлета плануюць павялічыць працягласць роварных сцежак на ходніках на 45 кіламетраў. Да таго ж хочуць дадаць палосы для ровараў на праезнай частцы. Это добрыя навіны для 800 тысяч менскіх раварыстаў, менавіта столькі летась налічылі чыноўнікі. Як цяпер выглядае роварная сетка ў сталіцы, ці дастатковы прагрэс у інфраструктуры і што Менск можа пераняць, напрыклад, у суседняй Варшавы, высветляла Марыя Сусой. У Менску цяпер 330 кіламетраў роварных сцежак, з гонарам заяўляюць чыноўнікі. Толькі сёлета дадалі 22 кіламетры, разметку нанеслі на ходнікі, а до конца года збіраюцца разметіць яшчэ 23 километры. Проводится мониторинг существующей ширины тротуаров и инфраструктуры велосипедной. И в ходе этого мониторинга принимается решение, на каких тротуарах может быть нанесена разметка для велодорожек. Сейчас разрабатываются схемы дорожного движения по нанесению велосипедных дорожек по Партизанскому проспекту, по Долгиновскому тракту. Еще порядка на 7 участках города Минска. Пробудаванне новых адмысловых сцежак, асфальтаваных, без бардзюраў і канфліктаў паміж пешаходамі і раварыстамі гаворкі пакуль не ідзе. Затое плануюць павялічыць колькасць разметкі пад ровары на праезнай частцы. У сталіцы ўжо ёсць такія участкі працягласцю усяго 2 километры. У нас уже существует участок по улице Верхоружия, это от Якуба Колоса до Куйбышева. Вторым этапом она продлилась до улицы Богдановича. На сегодняшний день есть уже по улице Нововилинской от Старовилинского до улицы Орловской. Такая же велодорожка. В текущем году предусмотрена реализация данной велодорожки по проезжей части на улице Сторожовской. За наступныя 5 гадоў менскую роварную сетку збіраюцца павялічыць до 380 километраў. Прынамсі так заяўлена ў прынятай летась канцэпцыі развіцця роварнага руху до 2030 года. 330 километраў роварных сцежак. Гэта для Мінску шмат ці мала? Тут акурат просіцца параўнання. Далёка ехаць не будзем, возьмем суседнюю Варшаву. Выглядае яна ў разы больш прыязнаю і прыстасаваную для раварыстаў. І гэта не здаецца. Лічбы пацвярджаюць. Улічваючы розніцу ў плошчах Менскую і Варшавы, мы падлічылі шчыльнасць роварных сцежак. І ў заходняй суседцы іх амаль удвая больш. А што наконт парковак? І тут польская сталіца абыходзіць Менск, маючы адмысловых месцаў пад паркінг ровараў амаль у 4,5 разы болей. У Беларусі гэта праявы сістэмнай праблемы, кажа Максим Пучынскі, былы чалец праўлення Менскага роварнага таварыства. Должны быть созданы нормативы, и согласно нормативам каждая новая улица, каждая реконструкция, они должны создавать велосипедную инфраструктуру. То есть, если такое будет сделано, то в течение 10 лет велосипедная инфраструктура выйдет на новый уровень. Говорили о том, что необходимо менять нормативную базу с точки зрения создания велосипедной инфраструктуры. Вот. Были предложения созданы на 100 страниц, то есть там что-то приняли 5% из этого, но этого недостаточно. Тым часам, заўважае Максим, контраст паміж дзвюма сталіцамі толькі павялічваецца. У Менску гадамі не адрасуюць праблемы з падземнымі пераходамі, якія сустракаюцца на роварных маршрутах, ці з колькасцю і якасцю парковак. Ты, дзе можна замацаваць одно кола, рызыкоўнае згледзішча крадзяжоў. Велосипедная инфраструктура создается гораздо большими темпами, нежели это делается в Минске. И если говорить про... По-моему, еще в 2015 году уровень Варшавы и Минска был примерно одинаков. Вот. Но можно увидеть, что в 2025 году в Варшаве велоинфраструктура гораздо лучше. Гораздо больше самих велосипедистов. Летась міністр прыродных рэсурсаў Беларусі Сергей Масляк казаў, што колькасць раварыстаў у Менску за апошнія 10 гадоў павялічылася ў 4 разы. Цяпер гэта 800 тысяч чалавек, але колькі з іх карыстаюцца роварам як паўнавартасным штодзённым транспартам, не агучваюць. Марыя Сусой, Белсат.
І кароткая інфармацыя на развітанне. У аб'ектыве на выходных у Беларусі захаваецца цёплае надвор'е, якое будзе суправаджацца дажджамі. Пры навальніцах парывы ветру могуць сягаць 14 метраў на секунду. У нядзелю, то бок заўтра, 3 жніўня, на большай частцы краіны пройдуць кароткачасовыя дажджы, у асобных раёнах навальніцы. Уначы і раніцай месцамі слабы туман. Максімальная тэмпература днём 30 градусаў цяпла. Больше информации у нашем телеграме, QR-код на ваших экранах. У объективе ставим кропку наперадзе Белсат онлайн, где разом приглядаемся до найцікавейших публикаций з нашей интернет-сторонки и социальных сеток. Запрашаю. 8 і 9 жніўня на канферэнцыі «Новая Беларусь» офіс Святланы Ціхановскай прэзентуе канцэпцыю круглага стала з рэжымам Лукашэнкі. Мэта дэмакратычных сілаў вызваліць усіх палітычных вязняў і ў цэлым развязаць палітычны крызіс. Журналіст нашага сайту Алесь Наваборскі паразмаўляў пра перспектывы такога круглага стала адразу з 3 экспертамі. Вызваліць усіх палітвязняў і распачаць дыялог з прадстаўнікамі рэжыму Лукашэнкі офіс Святланы Ціхановскай плануе пры спрыянні ЗША. Пра гэта кажа дарадца дэмакратычнай лідаркі ў пытаннях дыпламатыі Дзяніс Кучынскі. Калі сёння рэжым ці хтосьці з рэжыму не зацікаўлены, то гэта не значыць, што заўтра будзе тая ж сітуацыя. Заўтра ўжо можа быць зацікаўлены. На думку кіраўніка агенцтва еўраатлантычнай супрацы Валера Кавалеўскага, офіс ставіць невыканальныя ўмовы для Лукашэнкі. Больш чым дастаткова тэмаў для размоваў, але калі іх усе прынесці за адзін стол, то гэта будзе параліч. Гэта не прывядзе ні да чаго. А вось палітычны аглядальнік Радыё Свабода Валер Карбалевіч мяркуе, што да перамоваў не гатовы ні адзін з бакоў. Ідэя добрая, прыгожая, але, як кажуць французы, яна занадта прыгожая, каб быць падобнай да праўды. Больш меркаванняў і абгрунтаванняў экспертаў знойдзеце на нашым сайце ў артыкуле «Дэмсілы клічуць улады на дыялог і за круглы стол». Амаль 134 тысячы чалавек з 38 краінаў свету наведалі Беларусь пачатку гэтага года. Гэткімі лічбамі пахваліўся памежны камітэт. Журналісты нашага сайту Сцяпан Кубік і Амелія Сікорка задаліся пытаннем: шмат гэта 134 тысячы турыстаў ці, наадварот, замала? На падставе інфармацыі ад Белстату яны зрабілі свой аналіз. Замежных турыстаў у Беларусі стала болей, калі параўноўваць 2024 з 2000 годам. Але нашых журналістаў цікавіла іншае. Ці змянілася колькасць замежных турыстаў на фоне ковіду, рэпрэсіяў і вайны ва ўкраіне? Аўтары артыкулу параўналі паказнікі з 2024 года з апошнім спакойным 2019. І тут відаць падзенне ўсіх паказнікаў. Мы страцілі нават расійскіх турыстаў. Летась да нас прыехалі 6 мільёнаў расейцаў, а ў 2019 годзе іх было на мільён болей. Паменяла і наведнікаў з еўразвязу, нават нягледзячы на праграму бязвізу. Напрыклад, турыстаў з Літвы і Польшчы стала ў 10 разоў меней. Што датычыць турызму з Беларусі ў іншыя краіны? Нашыя суайчыннікі сталі выязджаць у 2 разы радзей. І калі раней большасць ехала ў краіны еўразвязу, то цяпер прыкладна зраўнялася колькасць тых, хто адпачывае ў краінах СНД і Еўропы. Больш статыстычных звестак датычных беларускага турызму глядзіце на нашым сайце belsat.eu. У Азіі прыдумалі, як можна сабраць дзікі мёд. Пры дапамозе гэтага метаду надаецца разагнаць усіх пчолаў і цалкам бяспечна зняць ласунак з дрэва. Відэа азіяцкай тэхналогіі можна пабачыць у нашым тэлеграм-канале. І гэта ўся інфармацыя на сёння. Дзякуй за ўвагу. Для вас працаваў Віталь Бабін. Добрага вечара, добрай суботы. Да сустрэчы.